Кракаў гэта вельмі такая добрая, мабыць, сумная гісторыя, а мабыць і не. На жаль, музею мне не было і фондаў перавозіць не было куды, аднак у далёкім 2010 годзе трапіў на праграму ўсходняга партнёрства і у межах гэтай праграмы мы таксама ездзілі ў Кракаў. Ну, я магу сказаць, гэта просто любоў з першага позірка. Я прыехаў сюды, пабачыў гэты горад і поняў, што, было б круто тут пажыць некаторы час. Бойце сваіх жаданняў, яны часта збываюцца. І вось я тут ужо там год і некалькі месяцаў. Ты едзеш у трамваі, ідзеш пеша па вуліцах і разумееш, што менавіта па гэтых вуліцах хадзілі нашыя каралі, нашыя князі, і кожны каменьчык, кожнае месца тут дыхае гісторыяй. Вось проста адчуваецца энергетыка, мабыць, гэтага месца, якая натхняе, дае нейкі імпэт і штуршок для таго, каб не апускаць рукі, проста каб рабіць нешта на карысць Беларусі, беларусаў, нешта добрае і лепш усё вакол сябе. Всем привет! Меня зовут Илья, и мы зараз с вами находимся у королевскім городе Кракове. И так атрымалася, что мы находимся побач з Барбаканам, ну, лёс так склаўся, а таму і гэта і будзе, мабыць, нашай адпраўной кропкай. Гэты будынак прыкладна 15 стагоддзя, аднак вось ён выглядае менавіта так, як выглядалы бы усе муры, якія былі ў Кракове. А для нас гэтае месца, гэты Барбакан адметны тым, што менавіта тут шыроко вядомы беларускі гурт НРМ прэзентаваў свой народны альбом. Ёсць запісы ў Ютубе, можете пагугліць. Простыя словы, простыя рэчы гучалі тут з гэтай сцэны у гэтым месцы, на гэтым Барбакане. Далей мы пойдзем да лаўкі адной нобелеўскай лаўрэаткі і цудоўнай жанчыны. Подписывайтесь, ставьте лайки, пакідайце каментары. Пагнали! Итак, мы подошли до лаўкі, але гэта не простая лаўка, гэта лаўка імя Святланы Алексеевич. По ўсяму парку здесь ёсць лаўкі, якія прысвечаны розным нобелевскім лаўрэатам, розным людзям, якія зрабілі значны ўклад у культуру, у сусветнае развіццё і гэтак далей. Вось і адна з такіх, мабыць, помнікаў прысвечана нашай з вами суайчынніцы. Гэтая ініцыятыва, яна была распачатая прыкладна ў сярэдзіне 10-х гадоў. Суть у тым, што у нас ёсць шыльдачка, у нас ёсць надпіс, каму прысвячаецца, ёсць спонсоры і самае галоўнае, ёсць QR-код. Прайшоўшы па гэтаму QR-коду, мы з вами трапім на сайт, дзе распісана мапа гэтых лавак, усе людзі, якія тут прадстаўлены, па-першае, па-другое, творы. Можна пачытаць гэтыя творы, якія напісалі пісьменнікі на польскай мове, на ангельскай мове, на адной з моў носьбітаў гэтых вось нобелевскіх лаўрэатаў, гэтых выбітных людзей. Таму, калі ласка, пераходзьце, гэта не спам, гэта не махлярства, вось, пераходзьце, чытайце, і вы зможаце пабываць разам з намі ў Кракове. Подписывайтеся на гэта ўсё, ставьте лайки, падабайкі. Аднак і гэта яшчэ не ўсё, бо наўпрост за мной знаходзіцца памятнік, прысвечаны Крэўскай уніі, якая аб'яднала народы ВКЛ і Польшы разам у буйную дзяржаву, якая змагла супрацьстаяць некаторы час знешнім пагрозам з усходу, з захаду, з розных бакоў. Вось. На гэтым помніку, як гэта сказаць? На гэтым помніку стаяць каралева польская і вялікі князь літоўскі, які потым стане каралём польскім. Хто гэта, напішыце ў каментарах. З сучасных такіх важных буйных культурных кропак тут у Кракове, звязаных з беларусамі, знаходзіцца выдавецтва Гутенберг. Яно тут побач, аднак, на жаль, сёння не атрымаецца завітаць да іх у госці. Адкрылася ў 22-м годзе, распачалі сваю дзейнасць з календара моў. Зараз вялікі шэраг проста кніг, вялікі шэраг настольных гульняў, збіранкі розныя, ўсё. Яны ладзяць некалькі разоў на месяц мерапрыемствы, куды можна прыйсці, просто паразмаўляць, просто папіць гарбаты, просто класна пабавіць час з вельмі цудоўнымі людзьмі. Прыязджаюць розныя пісьменнікі з розных краін, можна нават папрактыкаваць сваю ангельскую мову, размаўляючы з гэтымі гасцямі з іншых краін. І, ну, просто у неверагодным месцы класна правесці час.
Я так разумею, да іх просто можна прыйсці, там нейкі ў іх цэнтр ці там крама кніжная. Вось з гэтым праблема, з гэтым якраз праблема. Чамусьці так сталася, што на цэлы Кракаў няма крамы, якая прадавала беларускія кнігі беларускіх пісьменнікаў. Выдавецтва гэта просто памяшканне, куды можна прыйсці і азнаёміцца з літаратурай, пагартаць кніжкі. Таму, калі у вас ёсць нейкія кантакты, пішыце таксама ў каментарах, да каго можна звярнуцца, каб там размясціць стэнд з беларускімі кнігамі. Выдавецтва Gutenberg Publishers будзе вам вельмі ўдзячнай. Ну што, пайшлі да музею. Итак, зараз мы падышлі з вами да музея Чартарыйскіх. Ён быў асноўаны ў 1878 годзе Ізабелай Чартарыйскай. Асноўны фонд музея складаецца менавіта з тых рэчаў, якія Ізабела сабрала падчас свайго жыцця. І сюды ў Кракаў ён быў перавезены сапраўды з Пулаў. Дарэчы, напишите ў каментарах, які герб у горада Пулавы, бо я не ведаю, а вы напишите, я адразу даведаюся. Дзякуй вам. У гэтым фонде гэтага музея знаходзяцца творы да Вінчы, Рэмбранта, Брейгеля старэйшага. Тут ёсць цельны гатовы слуцкі пояс, стандар ВКЛ ёсць. Лявон Баршчэўскі праводзіў даследаванне ў 2014 годзе і знайшоў тут у фондах гэтага музея раней невядомы верш, твор. І хутчэй за ўсё гэты верш напісаў Адам Міцкевіч. Гэта унікальная падзея. Кожны аўторак можна сюды зайсці абсалютна бясплатна. Гадзіны, мабыць, 4 вам стоіць на гэта ўсё вылучыць, бо все вельмі прыгожа, вельмі цікава. І проста хаця б пасядзець каля жанчыны з гарнастаем Леонардо да Вінчы, яно таго вартае. Там, можна хвілін 20 проста сядзець, і вы нават гэтага не заўважыце. Калі сюды першы раз прыехаў? 2010. Як змяніўся, на твой погляд, горад за гэты час? Ці змянілася ў цябе адчуванне самого гэтага горада? Так, вядома, адчуванне змянілася, горад змяніўся. Я на самой справе не смог у 2010-м тут шмат недзе пабываць, шмат нешта паглядзець. Горад стаў больш такі юзер-фрэндли, я не ведаю, як гэта так перакласці на беларускую мову. Карацей, бывае так, што горад для турыстаў, і все, і местным жыхарам там проста вешацца хочацца. Ці наадварот, горад для мясцовых, і турысты туды проста не прыходзяць, хаця горад мае проста бясконцы турыстычны патэнцыял, як, напрыклад, Новагрудак. Зверніце ўвагу, вось усе гэтыя камні, усе белыя камні ў Кракаве, яны дастаны з Закшувка. Гэта агромная такая скала з мелу, пасля таго, як шахта вырабаталась, як шахта? Шахта вырабаталася, яе запоўнілі вадой, і некалькі гадоў таму там паставілі памосткі. То есть могуць прыходзіць людзі, могуць там купацца, там агароджаныя басейны, там дайверы розныя прышпільныя рэчы з дна дастаюць. Зрабілі вельмі крутое турыстычнае месца рэкрэацыі. А яшчэ там гадоў некалькі сот таму вось гэтыя камні даставаліся адтуль, і на гэтых камнях будаваўся ўвесь Кракаў. Якое ты месца можаш параіць, каб завітаць, паглядзець? Окей, слухай, тут такіх месцаў проста па Кракаве як вінаграда насыпана, мабыць. Давай тады топ-3, куды трэба завітаць беларусам. Окей, топ-3, куды трэба завітаць беларусам. Я бы параіў найперш завітаць у Вавель. Можна нават у кафедральны сабор не заходзіць, аднак вось трэба туды зайсці. Just do it. У кафедральным саборы якраз і пахаваныя усе каралі нашыя, князі і выбітныя дзеячы. Давай так, на другім месцы будуць два. Гэта музей Чартарыйскіх, вядома, і музей Чапскіх. Я нумізмат, я там збіраў манетачкі амаль не са школьных гадоў. Тут у музеі Чапскіх проста некалькі паверхаў у манетах. Грэцкія, рымскія, там чаго толькі няма. Я туды шоў, змарнаваў, мабыць, 2 насавых гэтых платкі, бо слюні выціраў. Самае галоўнае, музей Чапскіх гэта менавіта той род, які калісьці быў, так бы мовячы, мэрамі Мінска, чалавек, які заснаваў аліварыю. Вось я нават жыў каля аліварыі, нават некалькі месяцаў летам там піва разгружаў, вось таму там ёсць сувязь. І трэцяе месца, якое варта наведаць беларусам, каб адчуць вайб Кракава, гэта Марыяцкі касцёл. Гэты касцёл мае шмат векавую гісторыю.
Перш ён быў пабудаваны з дрэва і, мабыць, у 13-м недзе стагоддзі быў спалены татарамі. Літаральна пару месяцаў назад скончылася рэканструкцыя, вось, і мы можам паглядзець на гэты касцёл без лясоў, без усялякіх такіх вось будаўнічых прылад. Кожныя там 1-2 гадзіны на вяршыні вежы касцёла выходзіць дудар і пяе гейнал. Гэта традыцыйная кракаўская такая, мабыць, фішка, мелодыя. Па легендзе, раніцай прачнуўся дудар, выйшаў на вежу і паглядзеў здалёк і ўбачыў татарская іга. Ён взяў дудку і пачаў дудзець, каб абудзіць горад. Горад, конечно, абудзіўся і падрыхтаваўся да атакі, аднак трапная страла татара-мангольскага стралка забіла дудара. І з тых пор кожны дзень, кожны божы дзень дудары выходзяць і пяюць гэты гейнал. Мы яго з вами пачуем. Аднак не толькі мы з вами яго пачуем, яго пачуў Уладзімір Караткевіч, калі ён быў тут у Кракаве. І ён захацеў даведацца, адкуль такія цудоўныя гукі разносяцца. Ён пайшоў на вежу, запыханы, гарачы, мокры, уламіўся ў тую каморку, дзе сядзяць дудары. Вядома, што дудары былі, ну так, не зусім задаволены ці зусім незадаволены. Аднак спадар Уладзімір дастаў два прэміяральных аргументы і адразу дудары прынялі яго за свайго. І нават спадар Уладзімір Караткевіч падуў у гэтую дудку, паспрабаваў зыграць гейнал. Працягнем пасля рэкламнай паўзы. Тут мы хотели уставить верш Владимира Семеновича про гейнал, але відео і так ідзе больш за 30 хвілін, таму спасылка ўнізе. На левой, і ён вось недзе вось туды не быў. Ён, ну, не абавязкова яны там выходзяць, бо, мабыць, ужо холодна там наверсе, не ведаю. А летам было лепш бачна. Вон. Гэта легендарная плошча, гэта вельмі такая месца розных падзей. Прыкладна на тым месцы, дзе мы з вами знаходзімся, таргавалі усялякімі тканінамі, сукном, карацей. Вось. Пасярэдзіне гэтай плошчы якраз стаяць суконныя рады, сукенніца так называемая. А далей, на рагу гэтай вуліцы ёсць дом, дзе па легендах жыў той самы пан Твардоўскі, які на петухе скакаў па горадзе і лётаў нават на луну. Далей, на гэтым месцы, на гэтай плошчы стаіць помнік Адаму Міцкевічу. Менавіта на гэтай плошчы Тадеуш Касцюшка прымаў прысягу сваёй радзіме Рэчы Паспалітай на абарону яе, на абарону яе жыхароў, на аднаўленне. Make Рэч Паспалітая great again, як той кажа. Зараз з вами знаходзімся побач з галоўным першым корпусам Ягелонскага універсітэта. Напішыце ў каментарах у гонар, чыяго імя ён быў названы. Зусім і я нас без працы пакінуў. Але ўсё роўна нагадваю, падабайка, падпіска, камент. У гэтым універсітэце пачаў сваю нават навуковую кар'еру такі выбітны беларус, як Францыск Скарына. Тут вучыўся Сымон Будны. Алаіза Пашкевіч таксама мела дачыненне да гэтага універсітэта. Цалкам, пакуль не з'явіўся ў Вільні універсітэт, сюды, у Кракаў, у Ягелонку ехалі, ці не ўсе выбітныя беларусы, дзеці зямлі беларускай, каб набірацца в уму, розуму і вучыцца чамусьці і атрымліваць адукацыю. Таму запрашаем і вас. Цалкам гэты будынак пабудаваны з усяго таго ж белага камня. Аднак тое, дзе мы зараз знаходзімся, гэта, мабыць, ужо другі паверх. За годы існавання Кракаў вельмі шмат разоў згарэў, і яго ўзровень падымаўся і узвышаўся. Вось гэта тыя самыя шматтысячагадовыя гістарычныя кропкі, да якіх можна дакрануцца. Гэта акамянеласць ракушкі. Вядома, што і не 1000, і нават не 5000 год, там значна болей дзесяткі, сотні тысяч гадоў. Унутры вось гэтай перліны звычайна знаходзяцца вось такія вось ракушкі. Як жартуюць мае сябры, я знайшоў кропку G Ягелонскага універсітэта. Усе белыя камні з гэтай сцяны, яны зноўку з закшука. То бок вязці не трэба было, проста праз звіслу перакінуць там нейкія камні, і ось у нас ужо Ягелонскі гатоў.
За моей спиной вы бачите касцёл святых Петра и Павла. Ён пабудаваны по макете Джованни Бернардони. Божашки, хто такі імёны? Джованни. Джованни! Ты сёння аграбіў банк? Аднак гэты касцёл, ён не проста так ось, мабыць, блізкі многім беларусам, бо гэта точная копія такога ж касцёла, які стаіць у Несвежах. Яны абсалютна ідэнтычныя, зроблены па аднаму і таму ж макету і былі пабудаваны прыкладна ў адну і тую ж эпоху, а вось ужо перада мной з другога боку знаходзіцца малавядомае шматлікім беларусам месца, аднак твор, які там быў выданы, будзе вельмі вядомы. Не пакідайце ж мову нашу беларускую, каб не ўмёрлі. Гэтае слово напісаў Францішак Богушевіч у сваёй дудкі беларускай, выданне якой гэтая кніга пабачыла свет менавіта вось у гэтым будынку. Шмат якія з навукоўцаў лічаць, што менавіта з дудкі беларускай пачалося масавае адраджэнне і ўзбуйненне беларускай мовы менавіта у кругах больш высокіх, чым засялянскія. Крыху больш, чым за год таму, перад Хэллоуінам, тут у Кракаве ёсць ініцыятыва «Прастора», і мы думалі пачытаць перад Хэллоуінам нейкія жахі. Хто у нас самы вядомы пісьменнік жаху, вядомы Лаўкрафт. І пачалі гуліць, і апынулася, што на беларускую Лаўкрафт пераведзены быў недзе ў 16 годзе, і зараз набыць недзе асобнікаў немагчыма. І з некалькімі знаёмымі вырашылі, а чаму б не перакласці. Пачалі далучацца яшчэ людзі, і так недзе ў лютым ужо 24-го года зразумелі, што гэта ўсё можна сабраць у нешта больш асэнсаванае, у некую ініцыятыву. Складана сказаць, што это мой праект. Я быў аднім з ініцыятараў, мабыць, в асноўным з ініцыятараў, бо больш за ўсё гарэла нейкае месца, якое на скамейкі сядзіць. Ну і так забралася наша арганізацыя, ініцыятыва, яна называецца «Белы рыд». Удзельнічаюць людзі з розных краін па ўсяму свету, з Польшы, з Літвы, з Грузіі, з Іспаніі, з Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы займаемся перакладамі сусветна вядомай літаратуры на беларускую мову. Што будзе зараз папулярна ў беларусаў, то мы і перакладаем. Як мы гэта вылучаем? Праводзім апытанкі, звычайныя нашы беларускія любімыя апытанкі, выбары, абіраем твор, карацей. Па-перш, у групе Telegram нашай «Белы рыд», так і называецца. Вось тут вы можете паглядзець QR-код. У Google Docs пераходзіце па спасылачкі, там праходзіце апытаначку. Гэта першы этап. З прапаноў, якія творы вы хацелі пачытаць на беларускай, абіраецца шорт-ліст. Частку вялікія аб'ёмы дадзеных апрацоўваем пры дапамозе штучнага інтэлекта. Таму ўсё тэхналагічна, ўсё супер-пупер. Абіраецца шорт-ліст, і цягам 1,5 месяцаў з гэтага шорт-ліста абіраецца адзіны твор, які мы будзем перакладаць. Штучнага інтэлекту, гэтак далей, яно дапамагае перакладаць, ці гэта такая дрэнь усё роўна рукамі лепш? Ну, як той кажа дзядзенька, я ж не сапраўдны сваршчык. Праблема ў тым, што менавіта я амаль не займаюся перакладамі. Перакладаюць людзі, мая справа знайсці ресурсы, знайсці грошы, знайсці нейкія выхады на людзей. Ну, аднак таксама крышачку спрабаваў, мне было цікава просто такой research and development. На жаль, ні гуглоўскі штучны інтэлект, ні чат GPT не вельмі добра перакладаюць беларускую. Шмат ёсць украпленняў з украінскай мовы, з расійскай мовы, нейкія наогул выдуманыя словы. Аднак вельмі добра атрымліваць тлумачэнне. Береш сказ, закидываешь, што тут хацеў сказаць аўтар, які напісаў гэтае слово 100 гадоў таму. І праз гэта ўжо з сэнсамі ўжо можна працаваць перакладчыку. Першая апытанка, гэта быў Лаўкрафт, ну, мы просто тэставалі, як гэта будзе працаваць. Другая апытанка, яна праводзілася ўжо летам гэтага года. Першае месца, безумоўна, заняла Дзюна, другое месца занялі «Гронкі гневу» кніга, трэцяе месца Фрэдэрык Бакман, «Што мой сын мусіць ведаць аб усталяванні гэтага свету», чацвёртая кніга «Эн зялёных мезанінаў». Паколькі стала вядома, што Дзюнай займаецца ўжо Янушкевіч, а «Гронкі гневу» яны ўжо перакладзены, таму гэтыя два творы, вядома, адпалі. З Бакманам на атрыманне аўтарскіх правоў я спісваўся з правоуладальнікамі. На жаль, яны адмовілі, бо не разумеюць сітуацыю, якая адбываецца з беларусамі, тую сітуацыю, чаму мы ў Еўропе сидзім і што мы там робім. Ну, затое зараз пераводзім «Эн зялёных мезанінаў». Калі браць у сусветным маштабе, што гэта за твор? Літаратурны мастацкі твор, па якім можна пазнаць нацыю. У беларусаў гэта Святлана Алексіевіч з яе творамі. У канадцаў гэта «Эн зялёных мезанінаў». Вельмі
глибокі мастацкі твор пра дзяўчынку, якая з прытулку трапіла раптоўна зусім трапіла ў дом да людзей, у якіх не было дзяцей, і гэта вельмі глыбока эмацыйны, вельмі прыгожы твор, вельмі кранальны твор. Па ім знята ўжо шмат серыялаў, фільмаў, нават анімэ ёсць. Галоўная гераіня гэта Эн, якая перажывае сваё жыццё, якая перажывае амаль все тыя ж самыя сучасныя эмоцыі, якія перажываюць, я не памылюся, калі так скажу, сучасныя дзеці Беларусі і любых другіх месцаў, якія апынуліся далёка ад прывыклых для іх людзей і мясцін і наогул сем'яў нават. Я не паверыў, што гэтага твора наогул няма на беларускай. Гэта вельмі вялікае такое упушчэнне. Таксама ёсць доступ да аўтарскіх правоў. Такая юрыдычная справа называецца Legal Opinion. Выдаецца спраўка ад юрыдычнай кампаніі, якая кажа, да, гэты твор находится в агульным доступе, и праз Legal Opinion мы можем подтвердить, что мы маем усе юрыдычныя, абсолютно афіцыйныя правы перакладаць. Вельмі такі важны крок для нашай ініцыятывы, бо на выданне того ж самага Лаўкрафта звяртаюся я да некалькіх выданняў, мне не адказваюць, хто у вас перакладчыкі, якое у іх ёсць партфоліо, што яны перакладалі. Ну, а людзі не могуць сказаць, што вось мы перакладалі пірацкае гэтае самае, бо гэта зноў рэпутацыйныя такія рызыкі для выдавецтва. Таму стараемся рабіць у гэтым накірунку афіцыйным. Калі ў цябе ёсць магчымасць дастаць правы ўсё гэта, што б тебе хацелася з такога, чаго яшчэ няма на беларускай, паказаць беларусам? Вау, ну гэта такое добрае пытанне. Мяне цікавіць, канешне, фэнтэзі-фантастыка. Мне было б цікава перакласці некаторыя творы Філіпа Дыка, гэта вы яго ведаеце, фільм «Бягучы па лязу». Твор, які б я дакладна хацеў бы перакласці, гэта Джонатан Стрэндж і містер Норрелл, спадарыню Сьюзен Кларк. А якой кнігі вам не хапае на беларускай? Пішыце ў каментарах. Англія, якая вельмі плотна сутыкаецца з эльфамі, з усёй гэтай вось кельцкай міфалогіяй, і там проста як яна гэта робіць. Ёсць яшчэ адзін твор, я пакуль не буду называць яго імя, аднак, калі можна так сказаць, гэты твор, мабыць, першы фэнтэзі наша, рэчпаспалітаўская, і, мабыць, нават великакняжеская фэнтэзі. Будзе вельмі крута, калі вы подпишитеся на наш Patreon, там шмат тэкстаў, якія можна просто пачытаць бесплатна. Там ёсць Лаўкрафт, там ёсць першая частка «Н зелёных мезанінаў» выкладзена, там ёсць пераклад адной з песень, якія мы самі пераклалі. Хутка выйдзе другі пераклад, і неўзабаве перад Новым годам плануем выкласці пераклад трэцяй песні. Ладно, за спойлеру, гэта No Doubt, песня называецца «Якой групы?» напішыце ў каментарах. Можете падтрымаць, там мінімальны кошт, гэта $5. Таксама можна замаўляць пераклады, гэта будзе крышачку даражэй каштаваць. І наогул подписывайтеся на соцсеткі, найперш на Patreon, на Telegram і на Instagram, Facebook, калі гэта бяспечна. А яшчэ Беларусь шукае перакладчыкаў з французскай. Кантакт у апісанні. Ну і YouTube, конечно, дзе ўжо ёсць некалькі агучак перакладу Лаўкрафта. Агучыў цудоўны беларускі культурны дзеяч, просто прыемны чалавек Васіль Яченко. Таму таксама тыгдзень пераходзьце, глядзіце. А зараз мы з вами пойдзем на Казіміш, і той, хто сумуе па хутка смачна, па мінскіх златках і гэтым всім, мы з вами паглядзім, як гэта ўсё увасоблена тут у Кракаве. Будзе вельмі смачна, і ўжо і абеды захацелася да таго ж. Таму пойдзем. Зараз мы будем есть. Будем есть наши любимые родные златышки, ходуны и гэтак далей, аднак у таким кракаўскім каралейскім выкананні. А вы звычайна бралі з кетчупам ці з маянезам? Пойдем поглядим, что нам пропонуют. Поглядите, что вы тут хотите. Гавайская, сырого. Вы ели ходун гавайский? Не? А тут можно. Вельмі добрая страва для апахмелу. Вось, вельмі добрая рэч, каб наесціся, і вельмі мясцовая, вельмі класная такая локальная прышпільная рэч. Замовіць табе? Не? Да? Добра. Только можно не снимать. Конечно. Запеканки, для тых, хто не ведае,
бліжэй за ўсё на гэтыя запеканкі падобнае, мабыць, хадун, златка, вось нешта такое наша родненькае. Пабагета разрэзана, пасыпана рознымі бочкі, каўбаса, веправіна, валавіна, агуркі салёныя, все што заўгодна. Амаль як піца. Вельмі смачна, вельмі тлуста, калі вы не на дыеце, калі вы на масе, ці калі проста любіце смачна паесці такой аўтэнтычны стрітфуд, калі ласка, гэта сюды. Корні запеканкі паходзяць з габрэйскай кухні, на якую пад уплывам стагоддзя наслаілася такая польская культура, польская такая традыцыя. Ты сказал, что гэтае месца для тых, каму не хапае златкі і хутка смачна. А чаго яшчэ, мабыць, цябе тут не хапае з таго, што было ў Беларусі? Ох, з таго, што было ў Беларусі... Давай не пра людзей. Окей. Не пра сяброў, не пра людзей. Гэтага не хапае ўсім. Хорошо, да, добра. Мабыць, не хапае родных мясцін, дзе я правёў дзяцінства, дзе вырас, дзе лазіў па гаражах. Камсамольскага возера не хапае. Не хапае, мабыць, вось гэтага паху вясны, вясновага паху. Тут вясна пахне інакш. Мабыць, не хапае. Я не ведаю, як гэта будзе ў словы, няхай будзе адчуванне свайго, што гэта маё. Я іду па горадзе, і гэта мой горад, гэта мой Мінск, цэнтры на Нямізе, у Шабанах, на Ангарскай, я іду па горадзе, гэта мой горад, гэта мае дарагія сэрцу мясціны, звязаныя з падзеямі, якія адбываюцца ў маім жыцці. У Кракаве пакуль такога няма. Ну, у Мінску я пражыў амаль усё жыццё, там значна больш за 30 гадоў. У Кракаве толькі пачынаю. Уяві, што вось да цябе прыехаў знаёмы, які сюды рэлацыраваўся. Дзе яму шукаць, дзе сустрэць беларусаў? Тут у нас у Кракаве ўсё 100% так же, як і ў беларусаў па ўсім свеце. У нас ёсць две больш-менш групоўкі беларусаў. Ёсць з аднаго боку прастора, гэта беларускае месца, куды можна прыйсці, дзе можна самому зладзіць імпрэзу. Прыязджаюць сюды крутыя беларусы, там прыязджаў паважаны спадар Маляваныш, Крама прыязджала, давала канцэрт, вельмі крута. Ёсць такая суполка беларусаў больш узрослых, там больш адпачываюць, чыляць і гуляюць там у розныя там талерачку, у футбол, там нешта такое, вось. Штогадовы пікнік, кракаўскі лютуцень, запрашаюць іх беларусаў. Усё вельмі крута, вельмі добра, вельмі файна, вельмі утульна, цёпла і так па-беларуску, вось. І там ужо збіраюцца ўсе беларусы, ўсе ў адным месцы. Бо хоць нас і там две суполкі, там беларусаў, як бы гэта не казалася смешна, аднак усе добрыя, прыязныя і вельмі добрыя, вельмі цёпла адносяцца адзін да аднаго і да ўсіх і кожнага. Таму, ну, давайце сябраваць, сябры, прыязджайце, раскажу, пакажу, за руку паважу. Эксклюзіўчык. Для нас гэтае месца і наогул тыпаграфія Віетора карысная тым, што хутчэй за ўсё з 80, мабыць, 5% упэўненасці можна сказаць, што менавіта ў гэтай друкарні Мікола Гусоўскі выдаў сваю песню пра зубра ў 1523 годзе. Вось яна была прыкладна на тым месцы, дзе скончыўся гэты шэры домік, там, дзе мусаркі стаяць, то бок вось гэтая дарога, яна прыкладна была на тым жа самым месцы, дзе брама і была. То есть праз гэтае месца дарога і праходзіла, там, дзе яна зараз і ёсць. Далей яна ішла на мост, вось які быў адсюль перакінуты на другі бераг Віслы падчас шведскага потопу. Гэты мост спалілі, і, вядома, скавінская вежа, скавінская брама перастала быць такой значнай, і таму праз 50-70, мабыць, 100 гадоў яе проста разабралі на брукаванку, і зараз нічога тут не засталося. Як я да гэтага дайшоў? Адной раніцы сядзеў, нікаго не шапаў і думаю, а што тут ёсць такога цікавага ў Кракаве, чаго я яшчэ не бачыў? Беларус панаехаў тут. І гляджу там, ну, Гусоўскі выдаваўся ў Кракаве. Ну, добра, а дзе? Усе даследаванні, што я знайшоў, якія былі на беларускай, нават на расійскай мове, яны скончваліся тым, што Гусоўскі друкаваўся ў Кракаве. 1523 год, песня пра зубра. Цудоўна. А далей што дзе? Дзе вось месца, куды можна прыйсці яго датыкнуцца. Ну і пачаў ўжо шукаць на англійскай і на польскай мовах. Я знайшоў некалькі навуковых прац, дзе было сказана, што Гусоўскі выдаваўся ў Віетора. Была таксама адна ці две працы, дзе было ўзгадана, што ён выдаваўся ў іншай друкарні. Аднак я паглядзеў, што тая іншая друкарня, яна была адчынена праз некалькі, мабыць, 10 гадоў ці 15 гадоў пасля. Знайшоў, окей, супаставіў, знайшоў, дзе ў Віетора была друкарня. Таксама было
было складана, бо залез нейкія архіўныя дакументы, нейкія налогавыя справаздачы ці нешта такое, як я зразумеў, дзе было ўзгадана, што Віетор атрымаў у сваё ўладанне вежу на Склавінскай браме, то есть вось у гэтым вось якраз месцы, і там друкаваўся, і гэта было за 5-6 гадоў до таго, як да яго прыйшоў Гусоўскі. Крыху далей ёсць дзіцячая пляцоўка, пляц забаў Віетора, Іеранім Віетор Фетар, як яго па-польскі клічуць. Ён друкар, ён вельмі шмат друкаваў для польскіх дзяцей, калі не першы, які пачаў друкаваць на польскай мове творы, пераклады, азбукі, ну і гэтак далей. Амаль 100% дакладна, што Гусоўскі выдаваўся тут. Згадзіцеся, такой эксклюзіўчык варты вашай падабайкі. Гусоўскі, ён, мабыць, і нічога не зрабіў для польскай культуры, таму яго вывучалі так у агульных рамках, што вось ён напісаў песню пра зубра, якая стала прыкладам там на лацінскай мове. Вось для нас ён важны менавіта тым, што тым самым ён праслаўляў беларускія землі князя Вітаўта. Вось, ну і гэта вось усё, як той кажа. Калі ты будзеш вяртацца, што з рэчаў, які ты тут набыў, ці там з практык штодзённасць ты б з сабой забраў? О, да, вельмі класнае пытанне. Ну, па-першае, досвед, які ў мяне ўжо ёсць, ён нікуды не знікне, вядома, што я яго забяру. Аднак, калі казаць пра іншыя рэчы, да, такія, якія можна ўзяць ці не ўзяць, такая звычка палякаў да такой рэчы, як чэрці благотварительнасць. То бок, у мяне ёсць лішнія рэчы, я імі не карыстаюся, но яны ў прыдатным стане. У мяне ў доме ёсць такае месца, дзе стаяць веласіпеды, і побач ёсць такое таксама месца, куды людзі ложаць свае рэчы. Гэта не сорамна, гэта экалагічна, гэта практычна. Слухай, я тут жыву ўжо больш за год, езджу ў грамадскім транспарце, ні разу не наступілі на нагу. Вось, я не ведаю, як гэта працуе, каб можна было гэта б забраць. Вось. Ну і, вядома, я не ведаю, гэта, мабыць, адносіцца выключна да Кракава. Атмасфера старажытнасці, атмасфера такой высакароднасці. Я не бачу ніякіх перашкодаў для таго, каб стварыць такую ж атмасферу ў Мінску, каб Мінск ператварыць у прывабны для турыстаў горад і адначасова для местных жыхароў. Хутка на нашым канале вы пабачыце агушку кнігі, пачуеце і пабачыце агушку кнігі «Мінск 100 гадоў». Там вельмі класна, вельмі смачна распавядаецца пра Мінск, пра яго гісторыю канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Вельмі смачна. Той вайб, які можна вельмі лёгка перанесці на сучасны Мінск. Нічога не трэба дабудоўваць, нічога не трэба там складанага рабіць. Вось, проста дабавіць некалькі фарбаў. Карацей, сябры, паважаныя землякі, запрашаю у Кракаў, рэальна ці віртуальна. Вельмі круты горад, дзе беларусы, літоўцы, літвіны пакінулі свой вельмі глыбокі след, і не адзін. Да гэтага можна датыкнуцца. Просто прыязджайце, хадзіце, адчувайце вайб. Вось мы не зашлі на Вавель, а вы заходзьце на Вавель. Заходзьце у кафедральны сабор, павітайцеся з Касцюшкай, з Янам Сабескім, з Стэфанам Баторыем. Пахадзіце, калі ласка, тымі ж сцежкамі, якімі хадзілі нашы выбітныя землякі. Наткніцеся і далей наперад і ўверх для таго, чтобы make Беларусь great again. Пайшлі. Над маім домам шайка сілуэты. Тут нільскія гусі ходзяць як фацэты. Тут пад маім домам пацукі памерам з хундаў дынастыю вядуць, аж ад самых нібелунгаў. Над тваім домам ветраў зарубы, пад тваім домам крыніцы ды трубы. Склеп быццам з фільма, што зняў Балабанаў.